Навум Гальпяровіч. Над Дзвіной. Мокра. Ліс закружыўся асенні над успененай жоўтай Дзвіной. Нашых продкаў маўклівыя цені ціха крочаць у нас за спіной. І нібыта вякамі спавіты сыпле іскры ў цемраць касцёр. Ды сурова ўздымае Сафійка рукі жальбы да сцішаных зор. Хто мы тут? На вякі ці часова? Хто на гэтай высокай гары нас навучыць сапраўднае слова, пра свой дзень, пра свой лёс гаварыць? Хто навучыць той сіле адзінай, той, што жывіць праз повязь часоў, пачуццё нашай вечнай айчыны, прыцягненне сваіх каранёў? Каб праз хмар вячыстых спляценне і гадоў хуткаплынны паток не пыталіся гордыя цені нас маўклівым дакорам: вы хто?